Літоўская кампанія «Гарсу Пасаўлі» спыняе выпуск пашпартоў Новай Беларусі. Ліст такой інфармацыі фірма скіравала ў Міністэрства ўнутраных справаў Літвы. У «Гарсу Пасаўлі» таксама заявілі, што больш не будуць супрацоўнічаць з беларускім пашпартным цэнтрам. Раней літоўская пракуратура заявіла пра крымінальную адказнасць за выраб і распаўсюд гэтага дакументу. Вітаю ў аб'ектыве Віталь Бабін. Разам з вамі пра гэта і не толькі сёння ў нашым выданні. І на пачатак коратка пра галоўнае. Дэмакратыя патрабуе не толькі ўнутранай стойкасці, але і міжнароднага падтрымання. У Гданьску з удзелам Святланы Ціханаўскай адбыўся форум Касцюшкі. Старшынёўства Польшы ў Еўрапейскім звязе гэта шанец і магчымасць зрабіць Еўропу больш моцнай і згуртаваную ды нагадаць свету, што Беларусь частка Еўропы. Вызваліць палітычных вязняў. Нам вядома 10 каля десятка чалавек, да якіх як мінімум звярталіся з такімі просьбамі. Беларускія спартоўцы застануцца пад забаронай, але легітымнасць Віктара Лукашэнкі МАК прызнае. Мы павінны разумець, што нацыянальны спорт, напрыклад, хакей, ён з'яўляецца важнай такой неад'емнай часткай як бы беларускага суверэнітэту таксама. Дэмакратыя і салідарнасць у польскім Гданьску прайшоў форум Касцюшкі, на якім выступіла абраная прэзідэнтка Беларусі Святлана Ціханаўская. На імпрэзе прысутнічаў і наш калега Сергей Пеляса. Сергей, добрый вечар. Калі ласка, табе слова з усімі падрабязнасцямі. Добрый вечер, Виталь. Фактично, форум Касцюшкі яшчэ не скончыўся, яшчэ працягваюцца апошнія падзеі. Сёння ўвечары адбудзецца паказ фільма мастацкага пра Тадэўша Касцюшку з беларускімі тытрамі. Але давайте пачнем ад пачатку. Тут, у Гданьску, у гэтым гістарычным месцы, у Еўрапейскім цэнтры салідарнасці, які збудавалі на судаверфі ў Гданьску, на легендарнай судаверфі, дзе нарадзілася фактычна польская салідарнасць, рух антыкамуністычны. Гэта падзея, форум Касцюшкі, якая адбылася ўпершыню, вельмі багатая на сімвалізм. Па-першае, месца, гэта калыская салідарнасць. Па-другое, сённяшняя дата, сёння дзень народзінаў Тадэўша Касцюшкі, 279-й дзень народзінаў героя Літвы, Беларусі, Польшы, ну і, натуральна, Злучаных Штатаў Амерыкі. І вось у гэты дзень адбыўся першы форум Касцюшкі беларуска-польскі, але ў ім таксама ўдзельнічалі госці з Літвы, міністр замежных справаў, са Швецыі, міністр па еўрапейскіх справах, віцэ-міністр замежных справаў Украіны, шматлікія амбасадары, эксперты, палітыкі. Гэта быў першы раз у гісторыі, калі тут у Гданьску сабраліся на такім узроўні палітыкі. Натуральна, што вся ўвага была прысвечана двум асобам: абранай прэзідэнцыі Святлане Ціханаўскай і міністру замежных справаў Польшы Радославу Сікорскаму, які і арганізаваў гэты форум. Спачатку сёння раніцай усклалі кветкі, уганаравалі памяць загінулых працаўнікоў судаверфі, якія пратэставалі супраць камуністычнай улады ў 1970 годзе. Сімвалізм гэтай цырымоніі быў тым, што ушановалі памяць не толькі гэтых забітых работнікаў польскай судаверфі, але і таксама ахвяраў вайны Расіі супраць Украіны і ахвяраў рэпрэсіяў рэжыму Лукашэнкі супраць Беларусі. Тут цікава таксама тое, што гэты форум адбываецца в рамках старшынства польскага ў Еўрапейскім звязе, якое пачалося вось цяпер у студзені гэтага года, працягнецца паўгады. І Святлана Ціханаўская сёння падчас свайго выступу падкрэслівала тыя магчымасці, якія дае польскае старшынства ў Еўразвязе беларусам. Прапаную паслухаць фрагмент выказвання Святланы Ціханаўскай. Старшынёўства Польшы ў Еўрапейскім звязе гэта шанец і магчымасць зрабіць Еўропу больш моцнай і згуртаваную ды нагадаць свету, што Беларусь частка Еўропы. Шлях да свабоды можа быць доўгім, але гэта адзіны шлях, па якім варта ісці. І гэта адзіны спосаб забяспечыць нашае выжыванне і росквіт. Беларусь цяпер сутыкаецца з паўзучай акупацыяй з боку Расіі. Як і 2 стагоддзі таму, тыранія зноў спрабуе разбурыць наш лад жыцця, сцерце нашу культуру і скрасці нашу будучыню. Яна разбурае нашу мову, нашу грамадзянскую супольнасць і ўсё, што звязвае нас з Еўропай. Святлана Ціханаўская, як вы чулі, шановні глядачі,
узгадала пра гісторыю, якая адбывалася 2 стагоддзі таму. Сёння, што цікава, таксама і Радослав Сікорскі, міністр замежных спраў, шмат казаў пра гісторыю. Між іншага, ён здзівіў усіх гістарычнымі ведамі, заяўляючы пра тое, што адзінай мовай у Вялікім княстве літоўскім была беларуская мова, што у Вялікім княстве літоўскім друкавалі кнігі кірыліцай, фактычна першыя кнігі ў гэтым алфавіце, а таксама, што Беларусь была незалежная ад Расіі даўжэй, чым залежная. І Радослав Сікорскі таксама тут на форуме пацвердзіў моцную падтрымку беларускіх ініцыятываў, асобна выказаўся пра Белсат, пра тое, што Польша падтрымлівае Белсат. Я прапаную паслухаць заяву міністра замежных спраў Польшчы. Polska konsekwentnie udzielała. Польша паслядоўна надавала і будзе далей надаваць падтрыманне і дапамогу беларускім незалежным ініцыятывам. Адным з найважнейшых у гэтым, натуральна, ёсць тэлебачанне Белсат. Апярэджваючы пытанні падкрэсліў, няма гаворкі ні пра пазбаўленне каналу сродкаў для жыцця, ані тым болей пра закрыццё станцыі. Будзем падтрымліваць, вядома ж, і высілкі міжнароднай супольнасці ў справе вызвалення палітычных вязняў, лік якіх цяпер перавышае 1200 асобаў. Цягам апошніх гадоў беларусы даказалі, што гатовыя жыць у вольнай і роднай краіне, заплаціўшы за гэта высокую, часам найвышэйшую цану. Першы касцюшкаўскі форум польска-беларускі, які арганізавала польскае міністэрства замежных спраў, скончваецца сёння ў Гданьску. Першы форум, але не апошні, ужо анансавалі, што гэта будзе толькі першая канферэнцыя з серыі рэгулярных такіх падзеяў. Фактычна гэта пачатак чагосьці накшталт стратэгічнага дыялогу паміж палякамі і беларусамі. Віталь? Сергей, дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Сергей Пеляса наўпрост з Гданьску, з форуму Касцюшкі, быў з намі на відэа сувязі. Цяпер на сваякоў палітвязняў ціснуць не толькі так званыя праваахоўнікі, падключыліся і махляры, яны выкарыстоўваюць палітычную сітуацыю ў Беларусі і выманьваюць у ахвяраў грошы за быццам бы магчымасць хуткага вызвалення блізкага чалавека па памілаванні. Владзіслаў Корсак працягне тэму. Нажываюцца на бядзе. У Беларусі махляры пад выглядам блізкіх рэжыму дзялкоў звязваюцца са сваякамі палітзняволеных. За $5000 США яны абяцаюць за 2 месяцы развязаць пытанне з вызваленнем палітвязня з турмы праз памілаванне. Дапамагчы, маўляў, могуць і ў непалітычных справах. Пра новую схему махлярства паведамляе канал праваабаронцаў і журналістаў праваабарончага цэнтру «Вясна» з Магілёва. Мэйдэй Тым. Сітуацыя цалкам адлюструе тое, што адбываецца ў дзяржаве, калі ўжо цалкам і палітычныя рэпрэсіі, і ўвогуле тое, што вялікая колькасць затрыманых, зняволеных вымушае махляроў проста гэтым карыстацца. Гэта тое, што часцяком адбываецца, напрыклад, у афрыканскіх краінах нейкіх, і зараз мы цалкам да гэтага прыходзім. Махляры умела маніпулююць, даводзяць, што такія памілаванні за грошы пастаўленыя ў Беларусі на паток. Перапошчваюць у сваіх каналах рэлевантныя тэмы вызвалення палітвязняў навіны з сайтаў дзяржаўных СМІ. Тут жа адкрыта размяшчаюць матэрыялы з прызнаных рэжымам экстрэмісцкімі рэсурсаў. Маўляў, глядзіце, мы нічога не баімся, у нас усё схопленае. Мошенничества только растут, и раскрывать их так и не научились, потому что это на самом деле сложная категория преступлений. И тот сотрудник, который знает, как работает система, знает, где у нее слабые места, естественно, он может пользоваться такой ситуацией. Сапраўды, пры беспасярэдняй камунікацыі з ахвяраю махляры сыплюць юрыдычнымі тэрмінамі, пакрокава распісваюць алгарытм, паводле якога збіраюцца дабіцца памілавання. Калі ж чалавек пагаджаецца на іхныя умовы, бяруць задатак $2000 і бясследна знікаюць. Нам вядома 10 каля десятка чалавек, да якіх як мінімум звярталіся з такімі просьбамі. Колькасць людзей, якія пагадзіліся на гэтыя просьбы, мы не можам агучваць. Але так, сапраўды, такія выпадкі ёсць, і мы разумеем тое, што гэтая сітуацыя нашмат шырэй, нават чым нам вядома. Беларусы ўжо сутыкаліся з такой актыўнасцю махляроў. Вядомыя выпадкі, калі злачынцы называліся сілавікамі, пужалі людзей адказнасцю за гэтак званае фінансаванне экстрэмісцкай дзейнасці ды іншымі крымінальнымі артыкуламі, пагражалі ператрусамі. Пры гэтым тут жа прапаноўвалі развязаць пытанне за грошы. Вядома, што адна з ахвяраў такім чынам прадала ўласную кватэру і аддала злаўмыснікам каля 500 000 рублёў.
Они могут предлагать разные. От освобождения политзаключенного до снятия каких-то штрафов, до удаления из баз данных, беспорядки и так далее и тому подобное. Как бы это, возможно, даже и смешно не звучало, но я бы советовал обращаться на линию 102. Почему именно на 102? Потому что все разговоры на линии 102 записываются. Если вы обратитесь с такой проблемой, естественно, им придется с этим разбираться. У сваю чаргу псіхолагі апісваюць характэрныя прыёмы махляроў у камунікацыі з патэнцыйнай ахвярай. Гэта наўмыснае стварэнне стрэсавай сітуацыі, ціск на эмоцыі, каб адняць у чалавека здольнасць лагічна мысліць і абмежаванне ў часе. Ад вас патрабуюць прыняць пастанову тут і цяпер, бо інакш пішы прапала. Уладзіслаў Корсак, Белсат. Пераносімся ў сталіцу Еўрапейскага звязу. У Брусэлі зрабілі чарговы крок да стварэння адмысловага трыбуналу для расследавання ваенных злачынстваў ва ўкраіне. У спісы ваенных злачынстваў рызыкуе трапіць не толькі кіраўніцтва Расіі, але і Беларусі. З падрабязнасцямі наш брусельскі корэспандэнт Алесь Сіліч. Алесь, добрый вечар, калі ласка, табе слова. Добрый вечер. Одразу хочу отзначить, что сегодняшняя встреча так званой основной группы, крок-груп для створения трибуналу уже 13-я з ліку, попередняя 12-та отбылась летась у листопаде у Рызе. Сегодня у паседжання взяли удел Кая Калас, верховная представница Еврозвязу питаннях замежной политики и бяспеки, и гость Страсбуру, генеральный секретарь Рады Европы Ален Берсе. Менавіта Радзе Европы плануецца даць кіроўную ролю ў стварэнні трыбуналу, які мае мэту прыцягнуць да адказнасці за ваенныя злачынствы ці хаця б паспрабаваць гэта зрабіць у існых умовах у дзейных міністраў і кіраўнікоў дзяржавы, у тым ліку найперш прэзідэнта, прэм'ер-міністра і міністра замежных справаў. Тых асобаў, якія маюць імунітэт у вачах ваеннага трыбуналу ў Гаазе. Як лічыць дэпутат Еўрапарламенту Пятрас Аўштравічус, праца наперадзе ўсіх чакае титанічная. Военная агрессия против Украины со стороны Российской Федерации – это множество военных преступлений. И я признателен и, кстати, полностью поддерживаю эту деятельность, которой занят Совет Европы по документации вот этих всех преступлений и самого разного характера. Згодна з інфармацыяй кіраўніка НАУ Паўла Латушкі, які браў удзел на мінулым тыдні ў чарговай сесіі ПАРЭ ў Страсбуры і меў сустрэчы на высокім узроўні ў Радзе Европы, асаблівая ўвага сёння прысвечаная і Александру Лукашэнку, які мае ўсе шансы атрымаць статус нават не суагрэсару ў гэтай вайне, які нават тэарэтычна змяншае адказнасць, а менавіта агрэсара. Паслухаем на гэты конт самога Паўла, які сёння ў польскім Гданьску. Лукашенко знаходіцца ў фокусе. Важна, каб захавалася гэтая норма, што прадстаўленне тэрыторыі гэта таксама з'яўляецца актам агрэсіі. Гэта ў адпаведнасці з рэзалюцыяй Генеральнай Асамблеі ООН з 1974 года. Пакуль все ідзе ў гэтым накірунку. Зразумела, для нас важна таксама перадаваць доказы, як мага больш доказаў тых злачынстваў, звязаных з агрэсіяй, які здзейсніў Лукашенко і яго міністры. І хацеў бы ў канцы нагадаць, што на лавы падсудных у Гаазе больш за 20 гадоў таму былы прэзідэнт Сербіі Слободан Мілошевіч трапіў ужо тады, калі страціў кіроўнае крэсла. Мэта ж стваранага трыбуналу не чакаць, пакуль ваенныя злачынцы страцяць уладу. Прэсавая канферэнцыя па выніках сённяшняй сустрэчы асноўнай групы была прызначаная на 17 гадзінаў, гэта 19 гадзінаў згодна з беларускім часам. Была, на жаль, адкладзена, таму пра яе вынікі стане вядома крыху пазней. Віталь. Алесь, дзякуй вялікі за гэтыя падрабязнасці. Алесь Сіліч з Брусэля быў з намі на ўпроставай сувязі. Ну а мы ідзем далей. Паўстанцы групоўкі М-23 у Дэмакратычнай Рэспубліцы Конга захапілі вайсковую тэхніку, што выкарыстоўвалі збройныя сілы гэтай дзяржавы. У драўляных скрынях, між іншага, былі знойдзеныя беспілотнікі, што нічым не адрозніваюцца ад дронаў Беркут ВМ беларускай вытворчасці. На апублікаваных руандыйскім агенцтвам здымках відаць новыя упакаваныя беспілотнікі з рэактыўным рухавіком і дакументацыю па-расейску. Агулам такіх скрыняў знайшлі 20. Беркут ВМ, дрон, распрацаваны прыватнаю кампаніяй КБ «Індэла». Міністэрства абароны Беларусі прэзентавала гэтую распрацоўку ў траўні 2020 года. Пасля БПЛА неаднаразова дэманстравалі на выставах. Захоп вайсковай тэхнікі адбыўся 27 студзеня, калі групоўка паўстанцаў
усталявала кантроль над Гомаю, горадам на ўсходзе Дэмакратычнай Рэспублікі Конга пры падтрыманні Руанды. У 2021 годзе ў Конга затрымлівалі звязанага з Лукашэнкам бізнесоўца Александра Зігмана па падазрэнні ў гандлі зброяй. Тым часам Дональд Трамп адклаў на месяц увядзенне новых гандлёвых мытаў на імпарт з Канады і Мексікі пасля таго, як кіраўніцтва гэтых краінаў пагадзілася ўзмацніць ахову на межах ЗША. А вось пастанова ў дачыненні Кітаю набыла моц, у Пекіне адрэагавалі захадамі ў адказ. Гэтак Міністэрства фінансаў КНР увяло 15% тарыф на імпарт вугалю і звадкаванага прыроднага газу з ЗША, а таксама 10% мыты на імпарт амерыканскай нафты, аўтамабіляў і агратэхнікі. Пастанова набудзе моц у панядзелак 10 лютага. Акрамя таго, Кітай распачаў расследаванне ў дачыненні карпорацыі Google на прадмет магчымага парушэння антыманапольнага заканадаўства краіны. Пра ўвядзенне 25% мытаў на большую частку імпарту з Мексікі і Канады, а таксама 10% тарыфаў на тавары з Кітаю Дональд Трамп абвясціў 1 лютага. Тлумачылася гэта заклікам да краінаў спыніць нелегальную міграцыю і наркатрафік. Да важнай тэмы здароўя, штогод у Беларусі выяўляюць амаль 60 тысяч новых выпадкаў анкалогіі. Сёння ў свеце адзначаецца дзень барацьбы з гэтым захворваннем. Адна з мэтаў распаўсюд інфармацыі. Працяг тэмы ў наступным сюжэце. Опухоль я обнаружила, когда была в спортзале в душе. Знаная журналістка Кацярына Пытлева пра свой анкалагічны дыягназ даведалася 2,5 гады таму. У той час яна ўжо пакінула Беларусь з прычыны пераследу і жыла ў Літве. Месяц, в течение которого этот диагноз подтверждался, потому что нужно было пройти определенные и бюрократические, в том числе, процедуры, и сделать биопсию, дождаться анализа тканей. И это был адовый месяц. У меня начались панические атаки. Пра Александру, якая жыве цяпер у Гданьску, ўжо апавядаў белсатаўскі праект «Беларус беларусу». Жанчына, якая сама выхоўвае 2 малых дачок, заплаціла за лячэнне $100 000 і мае буйныя пазыкі. Яна даведалася пра рак праз абследаванне. Я где-то себя не очень хорошо чувствовала и проходила просто какие-то анализы. И вот мне сначала сказали, что, скорее всего, у меня такой диагноз. Потом вроде как они сделали доп. Обследование и решили, что, наверное, все-таки нет, это предраковое состояние. Но потом, перепроверив еще раз, все-таки оказалось, что это рак. Паводле Сусветнай арганізацыі здароўя штогод у свеце фіксуюць каля 20 мільёнаў новых выпадкаў раку. І гэтая лічба працягвае расці. Постепенно за последние 20 лет отмечался невыгодный рост, который снизился в период ковида. Это понятно, что, по сути дела, меньше выявляемость была в этот период. И это отмечалось во всем мире. То есть вот этот зубец, он характерен для любой страны, которая дает свои статистические данные. Постепенно мы приближаемся к 60 тысячам пациентов, которые выявляются ежегодно. Сусветная арганізацыя здароўя прагназуе, што да 2050 года колькасць новых выпадкаў раку вырасце да 35 мільёнаў за год. Сярод галоўных прычынаў старэнне насельніцтва і лепшая дыягностыка. У Беларусі ж да прычынаў дадаецца Чарнобыль. Апроч таго, табакокурение является важным фактором, то есть примерно до 20%, если я сейчас не путаю, всех смертей, связанных с раком в мире, связаны с употреблением табака. И это особенности диеты, то есть употребление специфической диеты увеличивает риски по многим онкологічным заболеваниям. Гэтак, паводле адмыслоўца, найбольш шкодныя ў рацыёне свініна і ялавічына, асабліва перапрацаваныя. Павялічваюць рызыку раку таксама спажыванне алкаголю, лішняя вага, нерэгулярныя абследаванні. Што ж рабіць апроч уласна лекавання, калі хвароба не абмінула? Мотивация, знать, ради чего это все ты проходишь, и почему ты должна выдержать, выстоять и выздороветь, вот это важнее всего. И вот это меня поддерживало, что мне есть ради чего бороться, ради чего жить. Таксама нельга замыкацца ў сабе, абавязкова трэба шукаць падтрымання, раіць Александра. Есть именно онкопсихологи, которые занимаются, то есть они специализируются над тем, что работают с онкопациентами и с их близкими. И они помогут вашим близким
научит ваших близких, как правильно поддержать человека, который борется с онкологией. Варта таксама памятаць, што навука ідзе наперад. Паводле часопісу «Экономіст», навукоўцы значна прасунуліся ў стварэнні вакцынаў, што стымулююць імунітэт на знішчэнне злаякаснай пухліны. Таму патрэба ў хіміятэрапіі і хірургічным умяшанні найбольш разбуральных для арганізму неўзабаве можа моцна скараціцца. Ірына Тарафейчук, Белсат. І да спартовых навінаў. Міжнародная федэрацыя хакею пакінула ў сіле забарону на ўдзел зборных і клубных камандаў Беларусі і Расіі ў міжнародных спаборніцтвах. Такую пастанову прыняла Рада МФХ па выніках паседжання, якое адбылося сёння. Падрабязнасці ў матэрыяле маіх калегаў. Міжнародная федэрацыя хакею 3-4 лютага разглядала пытанне допуску зборных і клубных камандаў Беларусі і Расіі да міжнародных спаборніцтваў. Рашэнне засталося нязменным. Забарона працягваецца. Рада МФХ лічыць, што пакуль яшчэ небяспечна вяртаць зборныя клубы каманды Расіі і Беларусі да ўдзелу ў чэмпіянатах у сезоне 2025-2026 гадоў. У сувязі з тым, што цяперашнія ўмовы бяспекі не дазваляюць запэўніць неабходныя патрабаванні для арганізацыі турніраў з гарантыяй бяспекі ўсіх удзельнікаў. МФХ вымушаны захаваць статус-кво да далейшага апавяшчэння. Выканаўчы дырэктар Беларускага фонду спартовай салідарнасці Александр Апейкін крытычна ставіцца да адхілення беларусаў ад міжнародных спаборніцтваў. Нацыянальны спорт, напрыклад, хакей, ён з'яўляецца важнай такой неад'емнай часткай як бы беларускага суверэнітэту таксама. То бок вось праз гэты допуск хакейнай зборнай, напрыклад, іншых зборных на міжнароднае спаборніцтва, такім чынам як бы падкрэсліваецца ўсё ж такі нейкая такая незалежнасць, нейкі суверэнітэт Рэспублікі Беларусь. Беларусь і Расія адхіленая ад міжнародных хакейных турніраў з 2022 года пасля пачатку поўнамаштабнай агрэсіі Расіі супраць Украіны і саўдзелу ў гэтым рэжыму Лукашэнкі. Як і ў мінулыя разы, Украіна выступіла катэгарычна супраць вяртання Расіі і Беларусі на міжнародныя спаборніцтвы. З увагі на цяперашні стан мы, як прадстаўнікі спартовай грамадскасці ўкраіны, хацелі б падкрэсліць, што допуск расійскіх і беларускіх гульцоў да ўдзелу ў міжнародных спаборніцтвах пад эгідай МФХ і МАК быў бы падрывам цэласнасці спорту і асноўных прынцыпаў, на якіх грунтуецца сусветны спорт. Зборная Беларусі ўжо прапусціла 3 чэмпіянаты свету, а таксама страціла магчымасць выступаць на зімовай алімпіядзе, якую праз год прыме Італія. Наколькі пацярпеў ад изоляции белорусский хоккей? При нормальной конкуренции, при игре с сильными соперниками происходит какой-то рост. Делаются какие-то выводы, то есть изучаются какие-то новые тенденции, тактики и все остальное. Вот. А когда вы играете в 3 команды там несколько лет, условно там Беларусь, Россия, Казахстан, там и другие там квазиреспублики, скажем, у которых тоже есть попытки развивать хоккей, то нет, конечно, это скажется на уровне определенном. Зрэшты, асобныя моцныя хакеісты ў Беларусі працягваюць з'яўляцца. Сёлета у НХЛ, наймацнейшай лізе свету, гуляюць ажно 5 беларусаў. Летась на драфце НХЛ под найвышэйшым для наших хоккеистов другим номером выбрали Артема Леушунова. Из того, что может быть плюсом, то, что есть игроки, которые представлены в североамериканских лигах. То есть это те игроки, на которых потом, когда этот бан будет снят, скажем, и будет формироваться сборная, это будут лидеры команды. Просто потому, что они играют тот хоккей, который играет весь мир сейчас, а не тот хоккей, который играет союзное государство. Наступны перагляд пастановы МФХ адбудзецца не раней за травень 2026 года. Чэмпіянат свету 2025 года прымуць Швецыя і Данія, а ў 2026 Швейцарія. Руслан Ігнатович, Ян Федарович, Белсат. Спадарства, яшчэ больш навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама захочу зазіраць на інтэрнэт-старонку belsat.eu, аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку, а ўжо зараз мы прэзентуем вам некалькі артыкулаў з нашага сайту, праграма Белсат онлайн праз імгнення. Далёка не ўсе менчукі заўважылі паляпшэнне якасці вады з-пад крану пасля таго, як у сталіцу ў студзені цалкам перавялі на артэзіянскія крыніцы. Эксперты распавялі нашым калегам з інтэрнэт-старонкі belsat.eu, чым магчымыя прычыны.
У соцсетках жыхары некаторых мікрараёнаў Менску пішуць: «Вада смярдзіць, як і раней. Усяму віною старыя трубы», мяркуе прадстаўнік экалагічнай арганізацыі «Неруш Натура» Владзімір Зуеў. Старыя металічныя трубы паступова пакрываюцца адкладамі ржы, мінеральных рэчываў і біялагічных забруджванняў. У такіх сістэмах водазабеспячэння могуць узнікаць перапады ціску, што спрыяе парушэнню гідраўлічнай стабільнасці. Гэта можа прыводзіць да адвальвання асадку са сценак трубаў і ўзнікнення мікратрэшчынаў і уцечак, трапляння ў ваду вонкавых забруджванняў, грунтавой вады, мікраарганізмаў ці хімічных рэчываў з навакольнага асяроддзя. Улады ў Менску рапартуюць, што год мяняюць каля 30 кіламетраў трубаў, аднак гэта толькі 3% ад усёй працягласці падземных водных магістраляў. Лукашенко пачаў падрыхтоўку да правядзення ўсебеларускага народнага сходу. Чаго чакаць ад мерапрыемства, калі перамогу на выбарах Лукашенко ўжо запісалі, а сход толькі зацвярджае рашэнні, але не ініцыюе іх. Галоўны рэдактар выдання «Рэформ.Ньюс» Фёдор Паўлючэнка прагназуе, што сход будзе прахадным мерапрыемствам, але на ім можа быць агучаная стратэгічная заява пра эканоміку. Ужо шмат кажуць пра тое, што, магчыма, Лукашенка будзе абвяшчаць нейкую эканамічную лібералізацыю. То бок, гэта будзе гаворка не пра палітычную лібералізацыю, але пра эканамічную, таму што яму трэба за гэтую пяцігодку да наступных так званых выбараў зрабіць нейкія захады, каб эканоміка была больш збалансаваная. Фёдор Паўлючэнка мяркуе, што сістэма больш не захоча праходзіць турбулентнасць і змагацца з грамадствам. Таму паступова на УНС могуць перакласці функцыю прызначэння кіраўніка дзяржавы. Падрабязней чытайце на belsat.eu. Лукашенко і Путін зацвердзілі, як вядома, канцэпцыю бяспекі саюзнай дзяржавы. Белсат паспрабаваў прааналізаваць і разабрацца, чаму гэты дакумент з антызаходнім характарам пачалі прасоўваць менавіта цяпер. Расія зацікаўленая ўсяляк дэманстраваць, што ў яе хаўрусніках не толькі Паўночная Карэя ды Іран, але і Беларусь. Паводле палітычнага аналітыка Вадзіма Мажэйкі, сюды ж дадаецца кантэкст перамогі Дональда Трампа, а таксама будучых магчымых перамоваў у пытанні вайны ва ўкраіне. А на гэтым фоне Расіі неабходна дэманстраваць сілу, адсюль і з'явіліся згадкі пра дакумент. Пры гэтым суразмоўца лічыць выкананне згаданай канцэпцыі неабавязковым, ды адзначае, паводле дамоваў у межах АДКБ і саюзнай дзяржавы Беларусь мусіць абараняць Расію. Разам з тым Крэмль не патрабуе ад Менску абараняць Курскую вобласць. Напярэдадні да тэрміновых выбараў у Бундестаг, прызначаных на 23 лютага, у нямецкім грамадстве актыўна абмяркоўваюць дзейнасць партыі «Альтэрнатыва для Нямецчыны», што мае шанец дамагчыся ўлады. На сайце Белсату распавядаюць, што гэта за партыя і чаму немцы масава пратэстуюць супраць яе. Партыю «Альтэрнатыва для Нямецчыны» падазраюць у экстрэмізме на федэральным узроўні. Яе чальцоў прызналі ультраправымі экстрэмістамі ў Саксоніі. Нібы не супраць іншых расаў, а закрыццё межаў для мігрантаў і рээміграцыю. Не супраць еўразвязу і НАТО, але за незалежны ад ЗША вайсковы альянс і за права купляць расійскі газ. За апошнія 2 гады гэтая партыя ў апытаннях атрымлівае ад 14 до 22% падтрымання. Яе траплянне ў кіроўную кааліцыю практычна немагчымае, прынамсі паводле вынікаў гэтых выбараў. І калі сацыёлагі не памыляюцца. У чым сутнасць інтэрбачання, якое Путін пастанавіў правесці ў Расіі як каналах папулярнага песеннага конкурсу «Еўрабачання». Пра гэта глядзіце размову майго калегі Змітра Міцкевіча ў праграме «Белсат Зум» са знакамітым музычным крытыкам Артеміем Троіцкім. А ў аб'ектыве ў нас усе навіны. Дзякую за ўвагу і да хуткай сустрэчы ў наступных эфірах.